Ой, слава Богу, дачакаліся таго часу, калі нашым дзеткам споўнілася па 6 гадкоў. Дзякуй Богу. Вунь выглядаюць в акенца, хросную чакаюць. Яна ж ім новую вопратку пашыла. То моя ж невестачка ад нараджэння да 6 гадоў колькі адбываецца перамен у адзенні. Спачатку пялюшкі. Як хрысцілі, надзявалі кашульку. А як першы раз у год стрыглі, то кашульку новую мянялі, ды ўсё зношаныя тканіны. А вось нарэшце дараслі нашы Янка і Алеська да таго часу, як надзенуць адзежыну сапраўдную, ужо ж не буду я блытацца, як здалек глядзець. А то ж, браце ты мой, не разабраць, дзе хто, ой. Гэта праўда. Ага. Прыходзілася шыць са старага, паношанага. Моя ж невестачка, яно так спраку века вялося. Першая кашулька шыецца дзіцяці з матчынай сарочкі. Яна, як абярэг для дзіцяці, перадае ўсю матчыну сілу і здароўе. А крыжа божачка дзіцятку захварэе, то кашульку працягваюць праз адтуліну ў дрэве. А як дзіця дрэнна спіць, то кашульку вешаюць каўняром уніз. Во! Яно так. Ага. Дачушка моя фартушок адзене, калі замуж пойдзе. То яно так. Ой, внучки мои каханыя. Мамачка, ідзіце, хросная нясе, а кашалка вялікая, там і спаднічкі нясе. Не, а мне штаны и поясок, будь я добрый мужичок. Сціхніце, гарэзые, а то гасцінцаў не атрымаеце. Добрый дзень у хату. Добрый дзень. Добрый дзень. Хросная, праходзьце, калі ласка. Хросная, ты мне спаднічку пашыла? А мне штаны и поясок. А як жа, пашыла і спаднічку, і штаны, і так старалася, каб угадзіць вам. Будзеце прыгожыя, як галубкі. Чую, чую, з павецця чую, як у маёй хаце шумяць. Добрый дзень, кума. Добрый дзень. Ну, дзеці, паказвайцеся, паказвайцеся мне. О, Пачакайце, пачакайце. Трэба рабіць усё як паложана. Наста, нявестачка, дастань са скрыні андарак свой, ды сцелі яго на лаўку, калі ласка. Хросная, а вы на андарак матчын засцілайце новую вопратку, калі ласка. Сынок Сцяпанко, дастань з бажніцы грамнічную свечку ды ваду свечаную. Дастань, мой залаты, дастань. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господу Богу помолюся, Господа Бога попрошуся, Святой Прачыстай Маці. Як з таго света мёртвыя не ўстануць, так да рабоў Божых Янкі і Алешкі урокі не прыстануць. Урокі не сарокі, хто маіх унучкаў урачэ, з таго кроў пацячэ, а ім здароўечка прыцячэ. Господі, святы Божа, прышлі ангелаў з высокага неба, абыдзі хату і падворак, і дай рабам Божым Янку і Алеську у напітках, у наедках, на часах, на секундах, што ад Господа Бога жадаю. Дай Божа сказаць у добры час, добру пору, скору помощь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Бацька і маці, што нарадзілі дзяцей в этой хаце, благаславіце дзецям новую вопратку адзяваць. Так. Першым разам, Бог благословит. другім разам, Бог благословит. трэцім разам. Бог благословит. Ну, а зараз самае галоўнае. Ідзіце, дзеткі. Здымайце свае сарочкі, што 6 гадкоў насілі. У небе сонейка занялось, як дзіцятачка радзілось. Як дзіцятачка радзілось, да ў пялюшачкі завілось. А пялюшачкі. Станецца 6 гадкоў, то я адзежанку звеня зноў. Сталі хлопчыкі, дзевачкі, да ты маміны кветачкі. Хлопчык разам стаў з татачкай, а дзяўчыначка з мамачкай. Ну, Янка, Янка, сапраўдны ты мужычок стаў, сапраўдны. Будзеш ты мне да гаспадаркі памагаць. Алеська, Алеська, сапраўдная прыгажуня, уся ў цябе, маць. Ой, і праўда, Алеська, якая прыгожая дзяўчынка. А Янка, ну сапраўдны мужачок, весь у бацьку. Дзякую, кумка галубка, што такую прыгожую вопратку пашыла нашым дзеткам. А то ж як жа? Я ж павінна з самага нараджэння, пакуль не падружацца, сваіх хрэснікаў даглядаць. А вось зараз давайце гэтыя кашулькі зложым. Дасць Бог, у гэтай хаце яшчэ што хто-небудзь народзіцца. Дай Бог, да глядзі ж, глядзі, куміца, у матчын андарак іх. Складзі гэтыя кашулькі дзіцячыя. А як Ды ж? ў бажніцу, каля бажніцы ў скрыню пакладзі. А зараз сядайце і слухайце. Зараз вы не проста дзеці. Вы ўжо хлопчык і дзяўчынка. Павінны дапамагаць па гаспадарцы, вучыцца ўсяму, што патрэбна. Янка каля бацькі, Алеська каля маці. Бо не заўважыце, як трэба жаніцца або замуж ісці. Вось ты, Янка, унучак мой залаты, усё правільна зрабіў. Спачатку штаны надзеў, будзеш моцна трымацца на зямлі і ў жыцці. А кашулю надзеў з правай рукі, будзеш добрым, працавітым гаспадаром, як твой бацько Сцяпанко. І ты ж, моя внучачка, Алеська, таксама ўсё правільна зрабіла. Кашульку надзела з правай рукі, будзеш добра жаць і пекчы хлеб. А спаднічку праз галаву надзела, таксама добрая прыкмета, будзеш лёгенька нараджаць дзетак, як час прыйдзе. Ой, не смейцеся, не смейцеся. Я вось вам яшчэ гасцінцы прынесла. Ой, што хросна, Вось вам гасцінцы. што хросна. Дзякую, дзякую, хросная. На здароўе. Татачка, мамачка, можна мы на вуліцу пабяжым, пакажамся, якія мы прыгожыя. Да ідзіце, ідзіце ўжо пагуляйце, але доўга не баўцеся. Трэба гаспадаркай скора занімацца будзе. Дзякую, хросная, што такую вопратку пашыла дзецям. Ну я ж старалася, старалася. Кумушка, голубушка, отведай медовухи за здоровье деток. Нашай пасекі, кума, на здароўе. Кладу грошы медныя, чтоб мои хрэснікі былі харошыя. Не бедныя. Не бедныя. О, як Ох, якая добрая медовуха! Ох, чтоб так дети подскакивали. Дай Бог. Дзеткі нашы прыйшлі. Нікога на вуліцы не бачылі? Бабушкі там не хадзілі, бабулькі? Не. А вось яны ж ідуць. Ой, да нас госці ў хату. Добрый день, Добрый день. Добрый день. Праходзьце, калі ласка, людзі добрыя. Вашы дзеткі па вуліцы бегаюць, ды ў новай дарослай вопратцы. Вось мы прыйшлі павіншаваць вас з гэтым святам, прысвячэнне вашых дзетак да новай дарослай вопраткі. Дай Божа, каб вашы дзеткі ўзраслі і век доўгі пражылі. Вось мы прыйшлі ў вашу хату на пакроўскія вячоркі. Ці дазволіце нам у вас папрацаваць? Дазваляем. Дзякую, дзякую. Прысаджвайцеся, прысаджвайцеся, калі ласка, прысаджвайцеся. Людміла наша Григоровна, прыгажунька, яна ж вельмі добра танцуе. Нешта ногі не стаяць. Мабуть, хочуць танцаваць. Эх, заиграй, заиграй, гармоника, выйди в скоки, да прискоки, ды, Лявониха! Ой, Лявон, Лявониху полюбил, Лявонихе черевички купил. Лявониха душа ласковая, черевичками полясковала. Як матулі я молодкой была, як вишанька у садочку цвіла. Цвіла, цвіла, ды поцвітывала, лемонтар свой почитывала. Як досталася я злому мужику, сушу мяне, як ляшчыну у лугу. А чаму ж цябе пярун не забіў, як ты мяне маладую полюбіў? Ой, Лявоніха, як жонка была, не соленую капусту дала, а Лявона таки чорт не бярэць, не соленую капусту жарыць. Гляжу я на вас, жаначкі, і мы калісь былі маладымі, на вячоркі хадзілі, кахаліся, дзетак гадавалі. А сёння я вось сваіх хрэснікаў на новую доўгую дарогу благаславіла. Дзякуй Богу. Ох, дзе ж тыя нашыя годы маладыя? Было ў мяне паравалу коні вараныя, як паеду даганяць я, годы маладыя, як паеду даганяць я, годы маладыя, як дагнаў я свае годы у зялёнай рошчы, вярніцеся, мае годы, хоць на час у госці. Не вярнёмся мы да цябе у госці. Трэба было шанаваць нас у маладосці. Як я воды потомила, коней перегнала, нідзе годаў маладзенькіх край свет не дагнала. Недзе годаў маладзенькіх край свет не дагнала. Свеціць месяц, свеціць ясны, свеціць ясная зара. Хопіць нам сядзець на лаўцы, танцаваць ужо пора. Пора, пора. Светит месяц, светит ясный, светит белая заря. Дарья, Марья, Акулина веселятся до утра. Дарья любит наряжаться, Марья любит крепко спать, Акулина молодая любит поле працаваць. Дарью выгнали из колхоза, Марью вымели метлой, Акулине за работу дали орден трудовой. Ой, помню, я помню. Як я свого суженого чакала, да ў вербах стаяла. Ну, дачакалася? Ой, Галінка, дачакалася, дзякуй Богу, дачакалася. Шумяць вербы кая грыбы, што я пасадзіла. Няма таго, ой, да казачэнька, што я палюбіла. Няма таго, ой, да казачэнька, што я палюбіла. Няма яго ж не будзе, паехаў в Адэсу. А мне сказаў: расці, дзеўка, на другую весну. Расла дзеўка, расла красна, расці перастала. Ждала, ждала, ой, да казачэнька, да й плакаць і стала. Плачце, вочы, плачце, кары, така ваша доля. Палюбіла, ой, да казачэнька пры месяцы стоя. Не я яго палюбіла, палюбіла маці. Цераз цябе, ой, да мая маці, буду гараваці. Цераз цябе, ой, да мая маці, буду гараваці. Шумяць вербы. Раскажу вам, мае суседачкі і маладзічкі, якія куры маёй суседкі, о такія пацягушчыя, як і гуляшчыя, як і яна сама. Увесь агарод перагрэблі. Які агарод перагрэблі? Адна кура ўляцела, паграбла, і ўсё, і ўжо перагрэблі. А як жа? У маём двары ды в агародзе грабуцца, а ў яе хлеве нясуцца. Так яны ж дадому йдуць. Куры мае, куры, куры чапатуры, дай жа Божа мужыка да маёй натуры, дай жа Божа мужыка да маёй натуры, каб гарэлачкі не піў, табаку не нюхаў, чужых жонак не любіў, адну мяне слухаў, чужых жонак не любіў, адну мяне слухаў. Ой, дай жа мне Божа, вечара. Госці ў знаці, прыйшла я да кумы, кума яшчэ не мыта. Чаму цябе, кумачка, шыбачка пабіта? Чаму цябе, кумачка, шыбачка пабіта? Была ў мяне курка, кура не адвадзіла, я ляцела цераз хату, шыбачку пабіла. Я ляцела цераз хату, шыбачку пабіла. Ой, не надо конта, знаю тое дело. Давно люди говорили, слухать не хотела. Давно люди говорили, слухать не хотела. Ой, ты мая курка, табе прызнаюся, што з тваім я чалавекам 10 падлюблюся. Што з тваім я чалавекам 10 год люблюся. О, якая кума у мяне добрая суседачка. Народная песня вялікую мудрасць мае, згоду, сям'ю, каханне ўслаўляе. І цяпер, жаначкі, заспяваем такую песню, дзе брат сястру аберагае. Ольга, а што ж гэта за песня такая, што я 80 гадоў маю, а такой песні не чула? Тацяна, гэта ж тая песня, як мы яшчэ валы ў дуброву ганялі, ды й спявалі. Ой, цяпер знаю і ведаю такую песню. Як пагнала дзеўка валы у дуброву. Гэй, гэй, дай валы у дуброву. Валы пагубіла, сама заблудзіла. Гэй, гэй, дай сама заблудзіла. Прыбілася дзеўка к дубу зеляному. Гэй, гэй, дай к дубу зеляному. А як на тым дубе чоран воран крача. Гэй, гэй, дай чоран воран крача. Ой, ты чоран воран, ты сядзіш высока. Гэй, гэй, дай бачыш далёка. Ці не бачыў воран валы у дуброве? Гэй, гэй, дай валы у дуброве. Валы я не бачыў, бачыў твайго брата. Гэй, гэй, дай бачыў твайго брата. Ён па садзе ходзіць, белыя ручкі ломіць. Гэй, Жаначкі, раскажу я вам пра сваю суседку Ганну. Гэта пра тую Ганну, которая з Раеўскіх у Бабраняты замуж пайшла? Так, пра яе. Пра яе. Ну. Надышоў жнівень, трэба жыта жаць, а палоска ў іх далёкая была. Пасадзіў Іван Ганну на воз, а яна туды простілкі паклала, падушкі паклала, разанку сала ўклала, жбан мёду паставіла, і паехалі на поле. Прыехалі, выгрузілі ўсё з возу. Ганна, пакуль гаспадар на поле быў, жне, завіхаецца. А як толькі гаспадар з поля паехаў, Ганна посцілкі разаслала, падушкі паклала, разанку сала ўклала, жбан мёду выпіла. Ну, куды ж уже жаць? Спаць хочацца. Давай яна спаць. Спіць, ажно пухкае. Нават не чуе, як яе салодкую пчолкі абляпілі. А яна ў сне рукой махнула, пчолка яе і чыганула. Твар адразу распух, вочы нібы дзве шчыліны парабіліся. Ну куды ж гора гэтай Ганне жаць? Давай яна далей спаць. Над вечарком Іван прыязджае, глядзіць, палоска не сжатая стаіць, і гаспадыня спіць, храпіць. Раззлаваўся ён, падушкі ўспароў, пер'е рассыпаў, а яно на салодкую Ганну прыляпілася. Ну, сапраўднае цуда ў пер'ях атрымалася. Паглядзеў ён, а яна даже нават і не праснулася. Паглядзеў ён, плюнуў на ўсё, трэба ж ехаць дадому, гаспадарку даглядаць, вячэру гатаваць. Папрасіў ён мяне дапамагчы. Я кароўку падаіла, свінак пакарміла, вячэру згатавала, паселі за стол. Я, мой чалавек, Іван з дзеткамі, вячэраем. А дзе жонка, Іван не кажа. Раптам чуем, кто-то у шыбачку шкрабецца. Дзеці кінуліся к акну, а уже надвячорак, як закрычаць: «А вой, вой, там пужака стаіць, галава як гарбуз, вачэй няма, чуда ў пер'ях». Пытаецца чуда: «Іван, а твая жонка дома?» «Дома, дома, — кажа, — онь гаспадарку дагледзела, вячэру згатавала». «Ой, а чыя ж то буду я?» Тады толькі дагадаліся, што гэта была Ганна. Так ці пусцілі ж яе дадому, тую Ганну? Пусціў, пусціў, а куды ж ён дзенецца? Але так злякаваў гультайку, што назаўсёды запомніла, як лынды біць. А ось у мяне, мая галубкі, нявестка добрая. Яна свой гонар з маладосці берагла. Слава Богу, майму сыночку Сцяпанку добрая жонка трапілася. Да ўжо і дзетак мы у новую вопратку кумка благаславіла. Ось не такая, як у гэтай песні, што от цягаюцца дзяўкі па каморам. Да што з гэтага выходзіць, да сваю не берагуць сябе, не берагуць. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду, клікаў казак дзеўку з сабою ў камору. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду, клікаў казак дзеўку з сабою ў камору. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягады брала, Маруся. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягады брала. Не пойду, казача, з табою ў камору, бо я ж маладзенька, баюсь загавору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць такога. Всю ночку не спала, под ранок заснула, казак насмеялся, я нас не почула. Дзяўчынка стала, як рыбонька вецца, казак маладзенькі, глядзіце, смяецца. Раз, два, три, каліна чэрнявая, Чэрня мая дзяўчына, саду ягады брала. Я там любила, 3 рублі намыла, 3 рублі намыла и 10 напила. Пивом наливайся, пивом напилася, маті не знала и ночь ночевала. А батько дознався і мать узнала, з ким люба я доню всю ночь ночевала. Теперь же ты, доню, не девка, не жонка, теперь же ты, доню, людям поговорка. Калина черня, моя дзяўчына, саду ягады брала. Маруся, раз, два, три, калина чернявая, дзяўчына, саду ягады брала. Теперь же ты, доню, не девка, не жонка, теперь же ты, доню, людям поговорка. Теперь же ты, доню, не девка, не жонка, теперь же ты, доню, людям поговорка. О, детки мои уже пришли, господарку догледели. Догледели. Коня напуваў з бацькай. Да. А ты, унучачка, коровку подоила з мамкою. І телятка покормила. Ось, молодцы, послухайте, якую мы песню для вас заспяваем. Ох, дай жа Божа, каб вашы дзеткі Янка і Алеська вялікія ўзраслі, у шчасці, в долі, в міры жылі і дачакаліся свайго часу, а жаніцца або замуж пайсці па пары. Так, па пары. Калина не цвела, то не ламай калину. Калі дзяўчына не ўзрасла, то не кахай дзяўчыну. Я вспоминаю вечер той, калі была с тобою. На развітанне раз у раз махала хусціною. Не трэба было рассыпать грашовае паловы. Не трэба было задаваць гарачае любові. Я вспоминаю вечер той, калі была с тобою. На развітанне раз у раз махала хусціною. Калі каліна цвіла, тады ламай каліну. Калі дзяўчына ўзрасла, тады кахай дзяўчыну. Я вспоминаю вечер той, калі была с тобою. На развітанне раз у раз махала хусціною. Я вспоминаю вечер той, калі была с тобою. На развітанне раз у раз махала хусціною. Дзякую вам, гаспадары. Мы тут папрацавалі, патанчылі, паспявалі. Калі ласка, Запрашайце нас яшчэ. Запросім. Абавязкова. Дзякую вам. Дзякую, дзякую. І да пабачэння. Да пабачэння. Дай Бог здароўя і шчасця ў гэтай хаце. Да, да пабачэння. Да пабачэння, прыходзьце да нас. Прыходзьце да нас на пакроўскія вячоркі. Слава Дзякую вам. Богу. Хадзіце, дзеткі, госці, які пайшлі, ўжо будзем вячэраць. Хадзіце, мае залаценькія.